Ружанскі замак – цэнтр палітычнага жыцця Вялікага княства Літоўскага. Тут вырашаліся важнейшыя дзяржаўныя пытанні, і тут жа у двухпавярховых падвалах замка захоўвалася дзяржаўная казна ВКЛ. На жаль, Ружанскі замак чакала незайздросная доля. Сур'ёзны удар нанесла Першая сусветная вайна. Пасля Другой сусветнай засталіся толькі руіны. Всю жизнь прожил я здесь, в Ружанах. Видел, как он рушился, видел, как его восстанавливали. Ну, приблизительно в 80-х годах начало было всей этой реставрации, пытались что-то сделать. Грунтоўна за рэстаўрацыю замка ў Ружанах узяліся ў 2008 годзе. Сёння ён ужо адкрыты для турыстаў. Гасцей сустракае адрэстаўраваная брама, адноўленыя бакавыя флігелі. У адным з іх музей. Гонар стваральнікаў Ружанскага замка і, зразумела, яго ўладальнікаў – тэатр. Сёння цяжка ўявіць, але лічыўся ён адным з лепшых у Еўропе. Толькі уявіце, 60 артыстаў і 40 музыкаў. Сам кароль Станіслаў Аўгуст Панятоўскі – часты глядач. За время одного представления декорации могли смениться около 3 раз. В тот период это было действительно редкостью, и такого встретить практически невозможно было. Также здесь были различные постановки мирового уровня, то есть это и итальянские, и польские, и французские. Барочны тэатр з'ява рэдкая. У Еўропе іх захавалася ўсяго 2 – у Швеции и Чехии. У беларускага максимальное падабенства з чэшскім. Мы хотели, чтобы он был рабочим, чтобы могли не только прийти посмотреть там, на окружение, там, на интерьеры, но чтобы посмотреть маленький какой-то спектакль, как вот в Крумлове. Это практически у нас такого театра в Беларуси не осталось, где бы можно было вот именно как чисто барочный театр показать людям. Над тэатральным корпусам працуе брыгада будаўнікоў. Руіны ўжо надзейныя сцены, на чарзе дах. Адроджаны тэатр па задумцы шматфункцыянальны грамадска-культурны цэнтр. У выпадку захавання фінансавання ён адкрые дзверы праз 3 гады. Ну а старая частка замка с кожным годом усё больш паходзіць на итальянский Колизей. Сегодня из всех объектов дворцового комплекса в Ружанах особую ценность представляют все-таки руины дворца и аркады. Хотелось бы, чтобы обратили внимание в первую очередь именно на консервацию и сохранность этих 2 объектов. Тонкое сплетение неаготыкі з элементамі класіцызму, Косаўскі палац з сотняй пакояў. Будаваць яго пачалі ў 1838 годзе, а завяршылі праз 14 гадоў. У наш час амаль столькі спатрэбілася на рэстаўрацыю – 12 гадоў крапатлівай працы. Яшчэ крыху і гісторыя ажыве ў гэтых сценах. Стаўка не проста на музей, на культурную прастору, дзе можна спыніцца на некалькі дзён. Для гасцей, а іх, дарэчы, штогод бывае да 40 000, адкрыты рэстаран і гасцініца. Адзін з нумароў з антыкварыятам часоў пуслоўскіх. Пад шклом у падлозе фрагменты інавацыйнай для таго часу сістэмы ацяплення. Выгляд з балконаў калісьці быў на парк. Тут спадзяюцца, што яго удасца аднавіць. Перед началом проектирования была проведена инвентаризация остатков растительности, которые в виде уже самосеянной растительности немножко сохранилась на этой территории. Это можно считать детки произраставших ранее пород. В том числе мы находим боярышник, мы находим сиреги, мы находим, у нас сохранились 2 прекрасные лиственницы и липа старинная. Грошы на аднаўленне гісторыі ў камені ідуць з рэспубліканскага і мясцовага бюджэтаў. Рэстаўрацыя такіх аб'ектаў патрабуе сур'ёзнага фінансавання, але разлічваюць і на добры прыбытак. Магчымасць зарабляць на гісторыі дае рэжым без візу. Праўда, гэты год планы падкарэктаваў. Казаць пра замежных турыстаў складана, пры гэтым прагнозы па ўнутраным турызме больш аптымістычныя. Той выпадак, калі ёсць магчымасць бліжэй і лепш даведацца пра сваё, беларускае. Варта прыглядзецца, падстаў для захаплення сваёй гістарычнай спадчынай дастаткова.